Вітаю, Паліна, дзякуй, што пагадзілася далучыцца, разбавіць нашу мужчынскую кампанію. Вітаю. Таму што ўжо пра нас пачалі казаць, што мы сексісты і ніколі не клічам дзяўчын. Так. Гэта 90 выпуск. Амаль юбілейны выпуск. Ён будзе прысвечаны нашай любімай тэме на мове пра мову. Вядома, у гікаўскім падкасце пра тэхналогіі мы будзем размаўляць пра беларускую мову, рэпетытарства і ўсё, што звязана з гэтым. Крышачку пра гікаўскае таксама будзе, не перажывайце. Сёння у нас у гасцях Паліна з псеўданімам, пад псеўданімам Пакрысе. Я класіфікую цябе як інфлюэнсерку. Усё ж такі. Так, Паліна у нас займаецца рэпетытарствам беларускай мовы ці па беларускай мове і актыўна вядзе свой блог. Рылсы у інстаграме, то бок рылзы, пасты, сторыс амаль кожны дзень, наколькі я бачу. Прасоўваем беларушчыну як можам. Пра гэта мы будзем сёння размаўляць. Паліна, прадстаўся. Ну, я бы не сказала, что Пакрысе — гэта мой псеўданім. Так я попросту назвала свой блог. Так, я Паліна Маслянкова. Не хаваю сваё рэальнае прозвішча. Вось. І калі казаць, хто я, то я хутчэй не рэпетытарка, у мяне дужа мала індывідуальных заняткаў. Настаўніца, вяду курсы беларускай мовы для беларусаў у вялікіх групах даволі. Вось, онлайн. І блогеркай себе адчуваю, ніколі яшчэ не называла сябе інфлюенсеркай. Не Гэта ведаю, я. наколькі я уплыў аказваю рэальна на людзей. Ну, спадзяюся, што трохі ёсць. Я тарчу, калі можна так сказаць, ад твайго афармлення, як ты афармляеш кожны пост. То бок я заходжу, гартаю вось гэту стужку ў інсце і такі: «Божа, чаму гэта настолькі прыгожа? Колькі сіл на гэта на ўсё сыходзіць?» Бо ну гэта ж графіка, яна ж робіцца рукамі, наколькі я бачу, так ці не? Ну, мне дапамагае такі сервіс, як Canva. Хаця у дадзеным выпадку я ўжо крышачку проста напрацавала, набіла руку. Першы час дызайн вокладак мне адымаў, можа быць, там, не ведаю, 18 спробаў. А цяпер, ну, можа быць, мне дапамагла моя сяброўка, якая крышачку мне дапамагае афармляць мае допісы, калі ў меня тыдзень роднай мовы. Тады я стараюся ёй аддаць это на аутсорс, бо дужа шмат працы займае гэты тыдзень роднай мовы. І вось потым па распрацаваных ёю дызайнах я спрабую нешта рабіць у тым самым стылі. Вось. Ну і цяпер ужо фактычна мне не патрэбныя дызайны, гатовыя ад Канвы, а я ўсё раблю з маім шрыфтом, прыблізнай кампазіцыі, як я разумею, як это будзе прыгожа, маімі колерамі. Вось і ўсё. Я як чалавек просто, які робіць дызайн за грошы кожны дзень, магу вельмі моцна пахваліць. Прям усё вельмі ў адным стылі, ўсё максімальна вылізана, ўсё вось у рамках аднаго бренда зроблена. Вельмі файна. Я Дарэчы, у меня лайк. ўсё яшчэ няма лога. Бренду ўжо 4 гады будзе на днях. Не ведаю, калі выйдзе падкаст, можа, ўжо і стукне нам 4 гады. А на лога я яшчэ так і не надумала. А як узнікла ідэя ісці ў інстаграм, ну, трэба пазбаўляцца гэтага слова, несці веды ў масы? Чаму інста, чаму не штосьці іншае? Ну, бо я сама уже даўным-даўно ў інстаграме, як толькі ён з'явіўся, калі яшчэ там можна было одну квадратную фотачку посціць. Я больш за ўсё разумею гэтую соцсетку, больш сама там сяджу і маю там шмат сяброў. Вяла там не толькі свой асабісты, яшчэ некаторыя аккаунты. Вось, і таму для мяне гэтая соцсетка была самай зразумелай. Я разумела, што там патрэбна, як там всё дзейнічае. Вось таму гэта і ёсць самая паспяховая моя соцсетка. Я, канешне, прысутнічаю ў тэлеграме, у тыктоку і ў трэдсе, але ну, там такога водгуку, розгаласу не адчуваю. Калі гэта у мяне нарадзілася такая ідэя, вось акурат у красавіку 22 года, калі я зразумела, што магу рабіць нешта, што рэальна патрэбна людзям. Людзі шукалі падтрымкі ў беларускай мове, і я зразумела, а Я ж умею, я ж магу, у мяне ж есть нават дыплом. Вось. І просто завяла блог як нейкіе месца для карыснай інфармацыі, тэсцікаў, картачак, слоўнічкаў, нейкіх фразачак. А з цягам часу стала і сама сябе паказваць, свае думкі выражаць. Ну і так пайшло-паехала. Ну, то бок спачатку гэта ты вяла яго як нейкі такі зборнік правіл, кажыце так сяк, а так не трэба, а потым ужо пачала штосьці асабіста ад сябе дадаваць, правильно? Доўга, в прынцыпе, мне заняў час асмеліцца паказваць сябе. Таму што, ну, вось людзі ж прыйшлі па карысць, яны ж хочуць даведацца нешта цікавае, карыснае, захаваць там сабе нешта, навучыцца чамусьці. А потым я зразумела, што я часта выражаю сваю індывідуальную пазіцыю, бо у беларускай мове даволі цяжка балансаваць паміж рознымі поглядамі на той ці іншае пытанне. І, ну, я не магла нейкую аб'ектыўную праўду несці. Ўсё адно я абіраю інфармацыю, якая сугучная мне. Вось таму паціху, памалу. Дарэчы, маё фото заўсёды было на аватарцы гэтага блога. Але рэальна так фотачкі паказваць, а відэа як цяжка было пачаць здымаць, нават не магу гэтага выразіць. Просто я зразумела, што ў пэўны час карткі больш не працуюць. Людзі перасталі чытаць, перасталі нават глядзець, а, ну, глядзець менавіта вось каруселькі. А толькі ўжо глядзяць відэа. Тыкток нас разбэсціў. Я зразумела, што калі я хачу далей быць актуальнай, далей працягваць прывабліваць аўдыторыю, не страчваць яе, расці далей, то мне прыйдзецца здымаць відэа. Ну вось такім чынам я выйшла яшчэ і ў рылс. Ну, файна, файна. Вельмі адчуваецца, што Паліна насамрэч, я не ведаю просто, кім вы працуеце на дадзены момант, але ёсць гэта адчуванне, што даволі моцны досвед у сошал медиа маркетинге ёсць. Ці не працуеце з нечым такім? Я шмат як і кім працую. Асноўнае, вядома, гэта я як настаўніца, якая вядзе курсы беларускай мовы. Гэта мой асноўны занятак. І тут сапраўды без блога ніяк. Ну, я не ведаю, як набіраць групы, калі не весці блог. Вось. Яшчэ я таксама крыху журналістка, крыху кантэнт-мейкерка. Працавала, напрыклад, у часопісе «Аловак». Там гэта валанцёрскі быў праект, але пэўны досвед вядзення сацсетак, працы з аўдыторыяй атрымала і там. Колькі існуюць наогул сацсеткі я веду, то гэта калісьці быў ЖЖ, то Інстаграм. Таму як бы досвед сапраўды ўжо вялізны. Я вяла калісьці блог фоташколы, пісала пра фатаграфію. Таму так, social медиа маркетингу я ўжо даўным-даўно. І вось мы і разабраліся, адкуль веды з'явіліся. Ці былі нейкія вось вельмі крынжовыя гісторыі, звязаныя з тваім блогам у інсце? Я не ведаю, ці крынж гэта ці не, але да гэтай пары мой зімовы ролик пра какашку, прабачце, ён да гэтай пары штодзень мне прыносіць, не ведаю, десяткі каментарыяў. Там людзі ўжо паміж сабой высвятляюць стасункі. Все яшчэ я атрымліваю пазітыўныя нейкія рэакцыі: «Давайте нам яшчэ больш гаўняных даследаванняў». Вось, крынж не крынж, 4 гады я пісала разумныя допісы, у іх было шмат мілых фразачак, але рэальна заляцеў допіс пра каўцюхі ды гаўнякі. Ну што тут паробіш, гэта штосьці кажа пра нас, не ведаю. Ось я все яшчэ думаю якусь рэакцыю зняць на гэты ролик, на рэакцыю на рэакцыю. Ну, вось. Крынж гэта ці не крынж, ну, мне здаецца, што беларуская мова была дужа доўга цнатлівая. Мы ўсё яшчэ разважаем, ці можна мацюкацца по-беларуску, ці наогул уместныя вось гэтыя слоўцы усякія не супер такія ветлівыя у беларускай мове. Атрымліваю негатыўныя каментары, маўляў, такой мовы нам не трэба, калі ў ёй адны сракі. Вось, як на мяне, дык гэта нармальна, у кожнай мове мусіць быць усё. І супер нейкія вельмі ветлівыя формулы, інтэлігентныя, і нейкія зусім прастамоўныя рэчы, якімі можна выразіць праз простыя банальныя эмоцыі. Таму для мяне гэта не дзіўна. І тое, што гэта закаціла, магчыма, таму што пра гэта мала хто кажа. Не ведаю. Ну. Я думаю, што любім мы такі контент усё ж таки, асабліва і на Асабліва нашыя слухачы. Асабліва наши слухачы. Трэба будзе, слухай, спасылачку пакінуць менавіта вось на гэты рылзік. Ты вядзеш групавыя заняткі, і ты меня поправила, что ты не рэпетытарка, бо рэпетытар — гэта менавіта індывідуальныя заняткі, калі адзін на адзін. Ну не, бываюць рэпетытары, якія вядуць і групавыя, но не ведаю, мне здаецца, я себе неяк не так спазіцыяную, Ну не рэпетытаркай. Можа быць, рэпетытар для мяне — это той, які да нейкай мэты вядзе, канкрэтны экзамен там, напрыклад. Я ж вучу людзей разгаварыцца, дапамагаю разгаварыцца, ствараю такое асяроддзе, супольнасць, у якой гэта зрабіць максімальна рэальна і камфортна. Таму мне здаецца, што я папросту настаўніца, ну, выкладніца. А хто записывается на твои курсы? Можешь рассказать про таких людей? Чаму, хто, адкуль? Я сам быў на падобных курсах адносна нядаўна. У нас былі людзі і з Беларусі, і з Польшчы, і з ЗША нават былі. І як у цябе вось з гэтым абстаяць справы? Такая самая сітуацыя. Беларусы цяпер па ўсім свеце, і яны сапраўды далучаюцца з самых розных краінаў. Дзякуй Богу, і з Беларусі таксама. Вось. І гэта цалкам розныя людзі, розных прафесій, розных хобі, ад дайвінгу да скайдайвінгу. Рэальна. Што іх яднае? Напэўна, любоў да беларускай мовы, жаданне аднавіць, выбудаваць з кавалачкаў сваю ідэнтычнасць. Сапраўды сорамна ім часам не магчы падтрымаць размову па-беларуску з чалавекам беларускамоўным альбо проста з Беларусі. Таму вось такі недахоп, адчуванне, што ты нейкі непаўнамоцны, калі не можаш размаўляць па-беларуску, іх ну, неяк зацягвае на мае курсы. І гэта сапраўды розныя ўзросты. Ну, часцей, можа, з гадоў 20 да гадоў 80. Хоць бывалі ў мяне і падлетак 14 гадоў, дзяўчына 18 гадоў. Вось. Ну, студэнтаў не так шмат, але это сапраўды ўжо дарослыя людзі. Мне і тэмы часам дарослыя, таму сапраўды я арыентавала свае курсы на людзей, якія ўжо свядома прыходзяць да беларускай мовы. А з дзецьмі як, ты чула што-небудзь, ці існуе попыт менавіта сярод падлеткаў і дзяцей? Можа, там бацькі самі хочуць дзяцей как-то прывабіць на падобныя курсы? Ну, калі шчыра, я двойчы ўжо падымала гэтую тэму. Ну, прынамсі, по-моему, сторыс. Конечно, сторыс ахопы мае невялікія, але, магчыма, мая аўдыторыя альбо не дагадавала яшчэ дзяцей да падлеткавага веку, альбо нават і зусім яшчэ не мае дзяцей. І ну, як бы я не адчуваю пакуль што змагу набраць групы, калі я запушчу курсы для падлеткаў. То бок я магу адаптаваць свае праграмы да падлеткавага веку прыблізна там, напрыклад, 12-14 гадоў і 15-17. Вось так дзве групы ўзроставыя магла бы зрабіць. І разумею, што гэта было б цікава, калі б набраліся сапраўды зацікаўленыя самі падлеткі, не іхныя бацькі, якія сказалі: «Вось ты беларус, мусіш вучыць беларускую мову», а калі б гэта была ўнутраная патрэба самога чалавека узросту непаўналетняга. Вось, бо я зразумела, што я умею працаваць толькі з людзьмі, якія сапраўды зацікаўленыя ў гэтым. Я не геніяльны настаўнік, які можа прывабіць да беларускай мовы ўсіх. Я не для ўсіх, я толькі для тых, хто сапраўды хоча. Таму што у мяне шмат цікавых заданняў, але, ну, калі іх выконваць ну, так, як быццам хтось робіць мне ласку, ну, так не будзе эфекту аніякага. Я ўжо мела такі досвед, калі прыходзіла ў клас і не бачыла зацікаўленых вачэй, і гэта было ў ліцэі БДУ, то, ну, больш я не хацела бы, напэўна, працаваць з тымі, каму гэта не трэба, а іх прымусілі абставіны, бацькі і гэтак далей. Вось таму я пакуль што падумваю. Разумею, што калі ўключыць рэкламу, магчыма, гэтая рэклама бы дайшла да той аўдыторыі, каму гэта сапраўды патрэбна. Падлеткам, якія хацелі б, але адчуваюць сябе адзінока у сваім класе у 16 гадоў з юначым гэтым пратэстам, максімалізмам, а вакол падтрымкі ноль. Ну, я вось два разы пытаючы, яшчэ не адчула гэтага попыту. Крышачку гікаўскага дадамо у нашу размову. Ты што, Лёша, можа, ты Я просто хочу сказать сваё меркаванне на дадзены момант. У нас наши подкасты — гэта звычайна такая рэч, дзе там тыпу лаянка бывае пра слова, а і зараз Вожык настолькі інтэлігентны, наколькі я яго ў жыцці ніколі не бачу. Я сижу і вельмі моцна усміхаюся. Ты як-небудзь штучны інтэлект выкарыстоўваеш у сваёй працы? Бо ён зараз просто паўсюль. У мяне нават ёсць агучка наконт, ну, яшчэ не дарабіў, як SEO кампаніі такі: «У нас есть прадукт, мы мусім запхнуць туды ШІ і прадаваць, патраціць усе грошы на маркетынг і звольніць палову персаналу». Як-небудзь ты выкарыстоўваеш сучасныя тренды, сучасныя трафікі? Ну, калі гаворка выключна пра блог і кантэнт, то практычна не. Але я зараз акурат праходжу школу нейракіно, спрабую навучыцца там штосьці генерыць і разумею, што гэта не моя гісторыя, не моя парафія, я не хочу гэтым займацца, не моя эстэтыка, не моя этыка. Мне таксама даволі цяжка, але мне трэба зрабіць выпускную работу, і я яе все-таки зрабіла. Яна хутка ўжо выйдзе. І пры гэтым я не генерыла самі карцінкі, я толькі іх зрабіла моушн, такі, анімацыю. Калісьці мне трэба было пра зубы свае расказаць. Я калісьці насіла брэкеты, у мяне не захавалася фота, якія зубы былі дагэтуль. Яны прыблізна былі як у вупыра. Ну вось, я сабе нагенерыла такія зубы. То бок калі гэта патрэбна, калі задача ёсць і немагчыма выканаць іншымі спосабамі, інструментамі, нейкая альтэрнатыўная рэальнасць, якую трэба намаляваць для нейкай ідэі, то чаму не, можна выкарыстоўваць штучны інтэлект, каб візуалізаваць нейкую ідэю. У мяне было куча ідэй, што можна зрабіць на выпускны ў гэтым курсе. Но калі я гадзіну сябе генерыла, нібыта я еду ў мінскім метро, мне здаецца, уже з любога пункту свету лягчэй прыехаць у Мінск і прыехацца ў мінскім метро, чым нагенерыць сябе, каб я была падобная да сябе, каб людзі былі натуральныя, каб, карацей, 5 секунд і гадзіна жыцця. Не. А ў сваёй адукацыйнай дзейнасці практычна не выкарыстоўваю, таму што ўсё яшчэ не давяраю. Галюцынацыі тэкставых мадэляў настолькі моцныя, што ну, мне рэальна прасцей пагартаць слоўнічкі, рэальна па рэальных тэкстах прабегчыся, чым папрасіць, напрыклад, якісь тэст зрабіць паводле нейкай тэмы штучны інтэлект. Ну, не дае рады ён з такімі заданнямі. Ну, з ангельскай мовай можа дасць рады, з беларускай будзе настолькі, што ўсё адно трэба ўсё перапісаць, то мне просто прасцей усё рабіць сваёй галавой. Калі, напрыклад, я вяду яшчэ часам размоўны клуб, ну, у меня нейкая тэма ёсць, я кажу: «Ну, накідай мне ідэі для абмеркавання». Ну, такія ўжо банальныя ідэі, ну, такія ўжо страшныя пытанні ён дае мне. Ну, часам ад гэтай банальшчыны ты можаш адштурхнуцца і зрабіць нешта больш крэатыўнае, больш цікавае. Часам нейкая ідэя можа з гэтага нарадзіцца. Як брэйншторм, напэўна, можна выкарыстоўваць і ў працы настаўніка. Тыя ж, напрыклад, ролікі, зробленыя штучным інтэлектам па слядах нейкай тэмы, якую прайшлі, не ведаю, там, ну, напрыклад, ежу, так, можна дзецям выкарыстоўваць гэта. Калі ты выкладаеш дзецям, я думаю, што штучны інтэлект там можна выкарыстоўваць куды шырэй. Я ведаю, што просто ў дарослых уже трошкі выпрацоўваецца такі ванітоўны рэфлекс. У мяне правда так, я не магу глядзець, як толькі нейкі там нешта Да, адразу скіп. Не ўласнае вось маім вачам, ну, такое ну, не, як это сказаць, калі нешта вось не падабаецца, я бачу такое штучнае, я такі: не, я гэта глядзець не той каб не буду, я і не хачу. А я што хочу нас тут? дадаць, таму што я зразумела, што насамрэч дзеці адчуваюць ужо штучны інтэлект. Я не раз ужо сустракала такія ў трэці допісы, што моя дачка кажа: «Не, гэту кніжку не будзем браць, таму што малюнкі штучным інтэлектам намаляваны». І сапраўды, я сказала, што можна з гэта з дзецьмі выкарыстоўваць, ну, хіба калі дзеткі граюцца ў гэта, але выхоўваць іх на кантэнце, штучным інтэлектам створаным, мне здаецца, гэта наша адказнасць. І калі мы, ну, допустим, такое, то фактычна ў іх будзе такая страшная нагледжанасць. Лепш все-таки на класічных ілюстрацыях, ну, на сапраўды мастацкіх, рукатворных выхоўваць дзяцей. Я літаральна учора вось пра тую агучку, што я казаў пра відэа пра штучны інтэлект. Мне трэба было нагенерыць некалькі слоў, ну, каб іх уставіць штучным інтэлектам. Тое, што я атрымаў, было файна. Мне здаецца, вось яшчэ некалькі годзікаў, і нават па-беларуску мы зможам ужо абсалютна нармальныя мадэлі атрымаць, якія змогуць прынамсі па тэксце агучваць ну, цэлыя сказы. Ну, ён не жывы хутчэй. Я вось учора, мне трэба было, і існуе сервіс Суна, і праз які можна генерыць музыку, хутчэй за ўсё, усе пра гэта ведаюць, і там ёсць магчымасць, напрыклад, выключыць нейкія стылі ці выключыць з генерацыі нейкія рэчы. Там, напрыклад, можна зрабіць так, каб не было цалкам музыкі, а быў толькі голас, і за конт гэтага можна нагенерыць просто, ведаеце, як агучку трэйлера по-беларуску. І я учора спрабаваў, паколькі нашаму подкасту праз там 10 2 тыдні спаўняецца таксама 4 гады, я хацеў зрабіць нешта накшталт кінематаграфічнага трэйлера, які быў бы агучаны ШІ. Але вось, дарэчы, у меня будзе потым наступнае пытанне: ШІ ці ша і правильно казаць? Але у выніку я магу сказаць, что пакуль што ва ўсіх моўных мадэляў, якія вось непасрэдна агучваюць, яны не разумеюць націскаў беларускай мовы. Нават калі ён ставіць правільны націск, ён усё роўна гучыць максімальна штучна. Але я вось не згодны з тым, что яно там вельмі хутка сможа агучваць нешта. Хутчэй за ўсё, вось як Eleven Labs, калі вось табе трэба зрабіць які-небудзь рылсік, можа быць, але вось там паўнавартасна замяніць таго ж Вожака, калі трэба агучыць нейкага персонажа, Тут же адразу яшчэ не. акторская ігра мусіць быць. Ну як жа іначай? Эмоцыі, інтанацыі, пражыванне сэнсу тэксту штучны інтэлект нам ніяк не дасць. Ну, я думаю, што гэта нейкая латарэя. Вось я реально просто першы раз у жыцці зайшла ў Сону, знайшла класны тэксцік. Тэксцік быў сапраўды таленавіты, беларускі пераклад Бадлера Хадановічам зроблены. Я яго загрузіла туды, і з чатырох варыянтаў адзін рэальна атрымаўся не кепскі. Ён нават сабраў там у мяне трошкі прагляду. Я суправадзіла гэта сваімі кадрамі, то бок са штучнага там была толькі музыка і голас, а паэзія плюс відэа само зробленае вжывую. Але, ну, зусім вось, напрыклад, а навошта рабіць трэйлер фільма штучным інтэлектам, калі можна гэта запісаць сапраўдным сваім голасам? Калі Гэта гэта можна зрабіць сваім голасам, то навошта? Не ўсе хочуць, не ўсе маюць магчымасці. Так, накідаў тэкст, потым на мантажы пум-пум-пум, і у цябе ўжо агучка. Але адно гэта калі у цябе нешта там просто агучваецца, але вось, як ўжо сказала ты, акторачку падрабіць будзе складаненька, бо мы ж успрымаем тэкст не толькі як ну, гукавыя хвалі, мы ж яшчэ эмоцыі, мы эмоцыямі ўспрымаем гэта, як ты сказаў. А не Ну, тады толькі можна што ты начытаць сказаў. Самому тэкст, і калі не хочаш свой голас аддаваць у свет, то яго якраз можна з захаваннем інтанацыі, вымаўлення перарабіць на іншы голас. Гэта якраз ужо даволі добра дазваляюць штучны інтэлект. А як яго вымаўляць, шаі ці шы, не ведаю, калі шчыра, яшчэ дэбаты ідуць. Ну, нібыта ша у нас так гучыць гэтая літара ў Ну, так. алфавіце. Я адэпт царквы ШАІ. Таму что, ну, як бы абрэвіатура. Паговорым... Бачыла у слоўніку НІШО, ну, такі сленгавы варыянт штылект. Я бачу штур. І штылект, штур, штучны розум, штур. Але для мяне гучыць як птур, як ужо зброя нейкая. Пагаворым пра грошы. Ці магчыма зарабляць, жыць на сваім блогу, на курсах? Або гэта больш як прырабатак, так бы мовіць, як нешта дадатковае? Не спрабавала я жыць толькі з гэтага. Думаю, што гэта вельмі цяжка. Таму што, ну, рэальна, гэта, па-першае, сезонна. Летом вось у мяне не будзе заняткаў. Аднойчы толькі за ўсе свае 3 гады, што я выкладаю, я паспрабавала летнія групы набраць. Гэта было настолькі цяжка. Беларусы любяць адпачываць улетку. Таму фактычна у мне больш там за 3 месяцы гэта, ну, просто безграшоўе. Ну і яшчэ я ўсё-таки стараюся ставіць кошты такія, для многіх ужо цяжкія, але пры гэтым ўсё-таки чалавечыя, каб можна было і чалавеку з Беларусі, і з іншых краінаў, ну, дазволіць сабе тыя 50 еўра ў месяц прыблізна. Вось, і для многіх все адно гэта дорага. Таму супер павышаць кошты я таксама не магу, каб толькі жыць з гэтага. З блога зарабляць немагчыма, по-моему, у нашым свеце. Ну, прынамсі, я дужа рэдка бяру рэкламу. Вось я толькі хацеў спытаць, можна ж казино, тры топоры, вот это А, ну дык і што? Это ж не моя аўдыторыя, якая Я ходзіць у ведаю, казино. ведаю, ведаю. Мне ж рэкламу даюць тую, якая рэальна можа прыйсці і купіць той ці іншы тавар ці тую іншую паслугу. Не было прапаноў? Ад казино не было. А у нас было. Ну, супер. Я не ведаю, за каго нас прыймаюць, у плане, чаму яны вырашылі, што можна за, ну, ты тыпу, што у нас ёсць такая аўдыторыя, якая пойдзе круціць салаты, але, ну, былі пасланыя. Потым пашкадаваў? Нет, боже Да мяне мой, прыходзяць гэта ж- рэкламадаўцы з ДНК дужа супастаўным з тым, што я транслюю. Таму вельмі рэдка адмаўляю, вельмі. У вас есть рэкламадаўцы? Ну, рэкламадаўцы — это як неяк штосьці сталае. Не, ну, выпадковыя бренды ці паслугі часам звяртаюцца, каб я расказала пра іх праекты, паслугі. То калі гэта ўпісваецца ў мою канцэпцыю майго блога, калі я ведаю, як, праз якую прызму я магу гэта паказаць і расказаць сваім гледачам, то я не адмаўляюся ад такой рэкламы. Вось, напрыклад, кулончык беларускай керамісткі. Я яе дужа люблю, Смуга называецца. Ну, бачыце, смуга пакрысе сугучна. Гэта мастачка Жвірбля, тут такі грыб эмігрант. Я як бы сама як рэклама хадзяча. Пытанне пра моўную інквізіцыю. Ніхто не ўнікне моўнай інквізіцыі, як я час-почас скажу. Як ставіцца да выпраўляльнікаў, да пурыстаў? Гэта ок, гэта не ок? Раскажы той то. І так, і так. Ну. Ой, ну, я цэнтрысцкіх нейкіх поглядаў. Я стараюся захоўваць нейкую раўнавагу паміж пурыстамі, катэгарычнымі такімі, і кансерватарамі, якія падтрымліваюць акадэмічных нормаў. І я спрабую балансаваць паміж гэтымі полюсамі кантынуума, каб, ну, нейку здаровы сэнс захоўваць, разумеючы, што недзе і калісьці нам прыйдзецца сесці і знайсці гэтую залатую сярэдзіну. Не ведаю, ці рэальна гэта, але спрабую трансляваць такую бесканфліктнасць, што, ну, так, беларуская мова — гэта просто супер багацце варыятыўнасці, і вы можете вот, ну, паводле свайго густу моўнага абіраць, не ведаю, імбрык ці чайнік, ровар ці веласіпед, валізка ці чамадан і так далей. Вось, і як ставіцца да выпраўлення: як бы я ни напісала, мяне знойдзецца каму выправіць. Я скажу «рашаць», мне скажуць «пастанавіць». Я напишу, что я там калі-небудзь пишу, «лічу», мне скажуць «уважаць за». І калі я напишу «уважаць за», скажу: «Каго там вы уважаеце?» Ну і карацей, вось тут вось і ад гэтых мне прылятае, але даволі рэдка, калі шчыра. Ну, як на актыўны блог, то мне здаецца, у мяне моўная інквізіцыя прадстаўлена не дужа. так актыўна. Можа быць, ужо прывыклі і неяк прынялі мой падыход, не ведаю. А як іншым ставіцца? Ну, неяк па-філасофску, напэўна. Ну, так гэтага яшчэ дайсці трэба самому, каб ставіцца па-філасофску. Не трэба ж у пачатку, вось пачаткоўцы, на кагосьці або на штосьці арыентавацца. Вось што пачаткоўцу тады рабіць? Яму ісці да класікаў, разгортваць Караткевіча, чытаць там «Каласы пад сярпом тваім» або «Людзі на балоце» там іншых, або ісці на Кінакіпу і глядзець зомбі баброў, напрыклад, трэш контент які-небудзь, брэйнрот по-беларуску. Ён таксама, дарэчы, сёння вельмі папулярны і набірае, прынамсі у тыктоку, даволі багата прагляду. І там, ну, і там і класікі добра, і сучаснае добра. Ну, але мова ў класікаў і сучасная, асаблівы там, ну, у людзей, якія там, не ведаю, там зомбі баброў агучваюць, напрыклад, або анімэ у вольны час там без каманды ў адзін лыч, то, ну, там можа быць сваё. Што вось чалавек, які зацікавіўся, яму які шлях пайсці ўвогуле? Ну, вядома, на курсы пакрысе. А калі шчыра, то і тое, і тое, і Караткевіча, і зомба баброў, чаму не? Ну, таксама трэба знайсці сваё, знайсці свой баланс. Ну, я раю, вядома, карыстацца, кансультавацца са слоўнікамі. Гэта як мінімум база слоўнік.орг плюс Verbum.by, пажадана абодва, калі, ну, зусім сумневы нейкія бяруць, як там націск правильно паставіць, ці ёсць такое слово ў беларускай мове. Я яшчэ дадаю да гэтага набору яшчэ корпус беларускай мовы, каб паглядзець, хто, калі, у якім аб'ёме карыстаўся тым ці іншым словам. Вядома, што гэты сервіс больш для тых, хто крышачку разумее, як корпус беларускай мовы працуе, як там што тыкаць, куды, як это аналізаваць. А ты, хто разумее, разумее, наколькі это шмат часу, калі ўжыванне гэтага слова, напрыклад, тысячы. Вось, і ў межах проста перад тым, як напісаць допіс, ці можна ўжываць гэтае слово, ну, даследаванне огромное не правядзеш. Таму, ну, так, навічкам патрэбна знайсці нейкія арыенціры. Я згодная, што у нас праблема з арыенцірамі. Хто аўтарытэт? Для кагосьці аўтарытэт — гэта, напрыклад, Акадэмія навук і слоўнікі, выдадзеныя пад рэдакцыяй акадэмікаў. Для кагосьці меркаванне індывідуальных даследчыкаў, мовазнаўцаў з імем больш істотнае. Напрыклад, у кагосьці Юрась Бушлякоў — гэта, ну, вот просто вот давяраю яму, і ўсё. Ну, але я бы, конечно, рэкамендавала правяраць. Пачыталі ў Бушлякова, праверылі, як ва ўсіх астатніх. Вядома, што гэта дужа цяжка. Я сама часам дужа стамляюся, калі, ведаючы ўсё жыццё, што правільна квяцістая капуста, мне часам мае вучні кажуць: «А чаму тады ў слоўніку цвятная?» І я такая: «Блин, і ёсць цвятная, і квяцістая, і не каляровая, не каляровая». Але, ну, я вось потым разумею, што ўсё жыццё я ведала толькі адзін варыянт, а дазваляецца яшчэ і цвятная. І тады атрымліваецца, што нібыта трэба правяраць кожнае сваё слово і ставіць яго пад сумнеў. Не можна размаўляць з ужываннем аднаго з варыянтаў, гэта вядома, але ж я адказнасць нясу большую, на мяне як бы ўжо арыентуюцца, у мяне пытаюцца, як правільна. І ад гэтага я адчуваю такую нагрузку моцную, як я скажу, а потым я скажу нешта не так, бо не ва ўсіх слоўніках праверыла і просто абаперлася на свой досвед, а ён акажацца не такім рэлевантным, калі правесці даследаванне. Але даследаванне на кожнае слово цяжка праводзіць. Ну, все про тое ж. А сёння у нас уже 2026 год. Дарэчы, ты вось як выкладчыца ці выкладніца, тут таксама хто да якой царквы сябе адносіць. Хайп на беларускую мову, ён у трендзе, ён праходзіць, ён быў увогуле? Што ты тут заўважаеш цягам часу? Бо вядома, 20, 22 год — гэта такія моцныя штуршкі у бок вось, скажем так, самаідэнтыфікацыі, давайте так скажем. Ось, але у нас сёння 26, як бы што беларусы так кажуць? Ты заўважаеш? Ведаеце, ну, не скажу, што хайп і тренд, але Сталы попыт ёсць, сталы запыт на самаідэнтыфікацыю, на пошукі сябе праз фальклор. Хтосьці праз гэта шукае, хтосьці праз літаратуру, хтосьці праз мову, і нейкі сталы попыт я адчуваю. І калі я, напрыклад, у іншым нейкім падкасці зусім там нядаўна зімой казала, што ў мяне вось тры групы было, а раней бывала 5, то весну у меня зноў 5 груп. Таму я думаю, што ён можа накапліваецца, назапашваецца. І так, цяпер такіх моцных трыггераў хіба што актыўны пераезд з Масквы і іншых гарадоў Расіі ў Беларусь можа быць такім трыггерам. Прычым я бачу цяпер шмат блогаў менавіта людзей, які пераехалі з Расіі ў Беларусь, якія пачынаюць штосьці пісаць і размаўляць па-беларуску, прынамсі у соцсетках, не ведаю, як у жыцці. І гэта таксама такі вельмі цікавы тренд. Ого. І мне ёсць такія вучні з Расіі з каранямі, ну, можа быць, з каранямі дзесьці там дзед беларус, але што яны сапраўды зацікаўленыя ў тым, каб паважаць Ну, нашу культуру. Так, такія людзі, як я разумею, вывучаюць беларускую як чарговую замежную, як мы, не ведаю, там польскую, англійскую і гэтак далей. А сённяшнія людзі, якія ідэнтыфікуюць сябе як беларусы, я там хачу па-беларуску, у іх я вось як стаўленне ідзе да беларускай? Таксама трэба пачынаць з самых вось ледзь не з алфавіту, так бы мовіць, і вучыць самым асноўным там, акрамя як сказы будаваць і гэтак далей, ці ўсё ж такі беларуская школа крыху пакідае нейкі такі след і не трэба ўжо ж базавыя рэчы тлумачыць? Ну, сапраўды розніца ёсць, што выкладаць чалавеку з іншай краіны беларускую мову і што выкладаць беларускую мову беларусам, якія знаёмыя з ёй былі са школы. Вядома, не ўсе мы вучыліся на дзесяткі і штосьці маглі падзабыць, калі не выкарыстоўвалі, то фактычна ўсё забываецца. Але вось такі ўзровень разумення, узровень менавіта фанетычны, вось вымаўлення у беларусаў са школы даволі добры. Я не кажу пра асіміляцыі. Так, асіміляцыі павальна амаль што мала ў каго захаваліся. Хіба што тых, хто меў нейкі досвед жыцця ў вёсцы і камунікацыі з бабулямі, дзядулямі. Вось у мяне звычайна ў групе ёсць адзін-два чалавекі з цудоўным вымаўленнем, але яно заклалася ў дзяцінстве. Так, наслуханасць, так, а начытанасць, хто вывучыў беларускую мову з слоўнікаў ды падручнікаў, вось тут вось з вымаўленнем цяжка. Зараз маю ўжо досвед, цяпер маю досвед выкладання замежнікам беларускай мовы. Раней не асмелівалася браць, а цяпер ужо разумею, што досведу хапае, каб выкладаць. Прынамсі, у каго першая мова расійская ці польская, я ўжо магу. Вось. І заўважаю, што проста тым, хто не нават жылі ў Беларусі, але так, не ў школе вучыліся, а па рабоце, напрыклад, немагчыма навучыць правільна вымаўляць ць, напрыклад. Ну, дужа складана. Ну вось якое-небудзь там чарсцвець. Вось гэта ць вымавіць. А як яны кажуць? Ну, у рускай мове ц цвёрды. Альбо ці. Я не разумею, прабачце, гэта я Цыпленок по-руску, так? Это альбо такое ц, альбо т без цекання нашага. Вось. І, ну, дуже складана тыя гукі, якія ў нас цвёрдыя, а у іх мяккія, напрыклад, ру і ч, а у нас мяккія, як ц і дз, а там цвёрдыя. Ну вось гэта дужа складана даецца людзям. І трэба вялікая наслуханасць. Вось. І таму, канешне, розніца ёсць, што ты выкладаеш беларускую мову беларусам, там сапраўды старт даволі хуткі. Мае курсы не разлічаныя з нуля. Збольшага мае групавыя заняткі разлічаны на беларусаў, якія вучылі беларускую мову ў школе. Але іх праходзіла украінка, якая дужа добра, ну, вывучыла беларускую мову ў іншых месцах. У мяне была полька, якая жыве ў Беларусі, у касцёле трохі падвучыла беларускую мову. У меня ёсць расіянка, якая жыве ў Калузе, але яна выйшла замуж за беларуса, які размаўляе па-беларуску. То бок такія вось розныя спосабы: праз касцёл, праз пасцель беларуская мова перадаецца. Гэта цікава, гэта цікава. Я просто сачу за гэтым усім. Просто я чалавек, які 10 год вывучаў беларускую мову у школе на расійскай мове. Са мной настаўніца беларускай мовы, яна непасрэдна на уроках беларускай мове по-беларуску ніколі не размаўляла. Яна, калі трэба было там, напрыклад, нешта прачытаць, яна чытала, але, звяртаючыся да нас ці задаючы нейкае пытанне, яна заўжды размаўляла па-расейску з намі. Я вось гэта ведаў толькі выключна як варыянт нормы. Са мной выкладчыца ангельскай мовы больш размаўляла па-ангельску нібыта, чым выкладчыца беларускай мовы размаўляла па-беларуску. Вось, і я ведаю, што гэта не выпадковыя такі варыянты. Я ведаю, што шмат людзей, якія вось навучаліся менавіта вось такім шляхам, і для іх, канешне, ну вось, памятаючы мяне, а я з Магілёву, я ж як чалавек, які упершыню ў жыцці ўбачыў беларускамоўнага чалавеку ў горадзе, калі яму было 15, для мяне вось, я не ведаю, я прайшоў, мне здаецца, вось гэтых 300 ступенек крынжа перад тым, як пачаць размаўляць. Таму што я пачаў размаўляць з такой базавай трасянкі, гэта просто было, ну, тыпу «октябрь». Вось такога я пачынаў. І я, канешне, усіх людзей, у якіх моўны сорам, усіх людзей, якія там, я не ведаю, спрабуюць нешта пісаць па-беларуску, але ў іх нават раскладкі беларускай на тэлефоне не мае, напішуць па-расейску, мне іх усіх хочацца абняць, даць крышачку пяшчоты і сказаць, што далей усё будзе добра. Вось. Так, на жаль, мне здаецца, такія гісторыі людзі ўсё яшчэ не вераць. Але калі іх усё больш і больш гучыць у інтэрнэце, што сапраўды беларуская літаратура выкладалася па-расейску. Так, тут І нават таксама мова, ну, калі пра мову, то это для мяне ўжо першы раз я такое чую. Я нават болей скажу, прабачце, што перабіваю, на беларускай літаратуры мы праходзілі у 10 класе, здаецца, «Знак бяды» Васіля Быкова, і паколькі яна напісана ў арыгінале на беларускай мове, нам настаўніца беларускай мовы казала чытаць яе па-расейску, таму што сам Васіль Быкаў яе перакладаў на расійскую мову. Вось, і што нібыта яна не такая складаная і яе, тыпу, вы яе, тыпу, хутчэй просто з'едзіце нібыта, чым вы бы яе чыталі па беларуску. І ў выніку яна нам сказала потым не чытаць па-беларуску, а мы прыйшлі, у нас был кляс, у якім просто, ну, звычайны тэлевізор быў. Вось, і мы глядзелі нейкі савецкі фільм на расійскай мове па «Знаку бяды». Самае жахлівае, што зараз я вот прачытала гісторыю студэнткі, якая размаўляе па-беларуску і адчувае страшэнную дыскрымінацыю в універсітэце. Яе прымушаюць на расейскай там культуру маўлення, напрыклад, здаваць, выступы свае рабіць па-расейску, хаця гэта не абавязвае праграмай. Вось, і, ну, гэта папросту дыскрымінацыя з боку выкладчыкаў. І тут не ведаеш, што параіць, таму што прававыя нормы наўрад ці тут дзейнічаюць, тут хутчэй і залік не атрымаеш. І не заўсёды рэсурс мае чалавек змагацца супраць сістэмы. І гэта амаль бессэнсоўна. Просто яшчэ я расказваў гэтую гісторыю ў гэтым падкасці, але я па адукацыі юрыст, і я адну з курсавых здаваў на беларускай мове. І у мяне яе адмовіліся прыняць на беларускай мове. Я адмовіўся яе перакладаць на расійскую мову, і ў выніку мне, не чытаючы гэтую курсавую, просто паставілі заліковых 4 балы. Вось, і просто, ну вот, гэта пры мне было, ну, тыпу, ну хер с тобой, вось 4 балы, валі адсюль, тыпу, цябе не адлічаць, але вось гэтае гаўно я чытаць не буду. І я ведаю, што гэта шмат у якіх універсітэтах. Давайте яшчэ пра боль. Што рабіць? Ой, гэта мой асабісты боль, я хачу ім падзяліцца. Што рабіць з беллітам у школе? Тое, што я праходзіў, я не мог гэта чытаць. Я так Мне было я не цікава, мне было складана, не ў сэнсе, што я, ну, не разумеў. Ну, гэта былі цяжкія творы для малога, ну, для мяне, скажем так. Можа быць, ты чула, можа быць, хтосьці дзяліўся сваім досведам, як усё ж такі дапамагчы дзецям, як іх заахвоціць да чытання па-беларуску. Ну, на жаль, мы ніякага ўплыву зараз не маем на школьную праграму, таму толькі тэарэтызаваць мы можам, што бы. Можна было дадаць да школьнай праграмы, каб зацікавіць дзяцей. Калі шчыра, я свой досвед калі скажу, што мяне праймала больш беларуская літаратура. Сымон Музыка, калі я яго прачытала, я напісала сваю ўласную паэму. Калі я чытала пра калектывізацыю ў «Людзі на балоце», я разумела, што, боже мой, вось яно чаму. І для мяне было такім адкрыццём, што вось як у нас знішчылі індывідуалізм, любоў да працы і зямлі. І потому людзі усе папёрлі так масава ў горад, і вёскі паміраюць. І, ну, ніякая іншая літаратура, ніякія іншыя творы ва мне так не адгукаліся, як «Каласы пад сярпом тваім». Гэта ўсё было ў школьнай праграме. Цяпер няма каласоў, але аблавы таксама няма цяпер, але аблава ў школе была, это нават не яшчэ не ў ліцэі. І я просто аж скурай адчувала, як это, і пражывала гэты жах. Таму я не скажу, што тое, што было, ну, прынамсі ў наш час у школьнай праграме, оно такое аж усё жахлівае. Я памятаю тыя «Пяць лыжак заціркі», і гэта страшны твор, гэта пра беднасць такую страшную. Але ён так дзіцячае сэрца кранае. Я памятаю Міхаська, як ён гэтага Жорава выходжваў, а сам такі кволы. Я вельмі шмат памятаю аж да мурашоў твораў беларускай літаратуры, хаця ў школе у мяне была настаўніца, якая не супер захаплялася сваім прадметам і не змагла мяне там зацікавіць беларускай літаратурай. Але асобныя творы я просто любіла чытаць і дачытвала до конца творы. Не ставіла кляймо толькі таму, што гэта па-беларуску. Пры гэтым я чытала чатыры разы Анегіна, тры разы, напрыклад, «Вайну і мір», усяго Дастаеўскага. І ён мне таксама падабаўся. Але гэта таксама складаныя і цяжкія творы. Дастаеўскі. Ну, то бок мы не наракаем, што Дастаеўскі такі аж дэпрэсіўны. А чамусьці часта мы так вот стогнем, што беларуская літаратура такая. Вядома, сучасным дзецям не хапае у гэтай літаратуры бачання сябе, адлюстравання сваіх ідэй, свайго сучаснага асяроддзя, тых мабільнікаў у руках у людзей і так далее. І гэта можна паправіць. Ужо ёсць вельмі шмат класных твораў, арыентаваных на дзяцей і падлеткаў, які выйшлі за апошнія гады. Я, напрыклад, люблю вельмі Валера Гапеева. У яго вельмі шмат класных падлеткавых твораў. Ну, ты ж «Палескія Рабінзоны» класны твор, ён ёсць у праграме. Можа быць, у пазакласным чытанні, але дакладна ёсць. Можна было б яго цэнтральней паставіць, абавязкова яго абмяркоўваць у класе. Напрыклад, Алена Масла шмат піша, Надзея Ясмінская і так далее. Ёсць што туды дадаць і дзеткам, і больш сталым вучням, падлеткавым веку. «Гарэзлівы пацалунак» чаму не пачытаць у школьнай праграме? Таму мы маем рэсурс. Я ўпэўнена, што трэба жанчын больш дадаць, напрыклад, у школьную праграму, таму што катастрафічная сітуацыя, адна цётка там нешта, напэўна, цяпер засталася. Ну, хіба што Яўгенія Янішчыц з адным вершам там яшчэ ёсць. Ну, калі шчыра, я ўжо не вельмі сачу за цяперашняй школьнай праграмай. Яе трошкі прыгладзілі, але можна нешта рабіць, толькі што, можа быць, это з боку бацькоў яшчэ можна рабіць. Калі не можам, не маем уплыву цяпер на міністэрства адукацыі, дык можам самі падпіхваць патрэбныя кніжкі сваім дзецям і падлеткам. Завесці калісьці ў бібліятэку, калі, напрыклад, рэсурсаў набываць кніжкі няма, альбо набываць, падтрымліваць беларускі кнігадрук і падсоўваць. Цяжка, вядома, сучасным падлеткам падсунуць кніжкі. Я сама змагаюся са сваёй дачкой, якая ўсё адно аддае перавагу ці Ютубу, ці тыктоку. Але, ну, стараюся неяк дамаўляцца, ну, хоць одну кніжку на месяц каб прачытала, каб расказала мне, пра што яна, ну, хоць штосьці. Што ты параеш, калі не чытаць, то паглядзець нашым слухачам? Што-небудзь ты сочыш, што адбываецца? Фільмы, серыялы, анімешкі, коміксы, што-небудзь прыгадваецца? Ну, я заўсёды, калі мне вольны вечар, залажу спачатку на Кінакіпу. Там знаходжу сабе, я ўсе там маленькія штучкі, там кароткаметражкі паглядзела, але і такія фільмы, асабліва сямейныя, там выбіраю. Ўсё, што ёсць там па-беларуску. Ну вось, і мы паглядзелі «Стагоддзе вінных». Ну, уже давнавата, але я разумею, як жа ж нам не хапае таких вось сямейных саг. Не пра Каліноўскага, не пра Купалу, а пра нешта больш, ну, простых людзей, незнакамітых, але вось такога якогасьці кантэнту. Ну, што паробіш, можа, штучны інтэлект нам нагенеруе. Ну, Купалу паглядзіце, канешне, калі вы яшчэ не глядзелі. Мульцік «Марыля» паглядзіце. Ну вось хацелася б больш. І, ну, мне так яго мала было. Мне хацелася, каб гэта Такое адчуванне, што просто было больш серый, яны некалькі серый просто не показалі, выкінулі. Я такі: «А хто гэта? А гэта хто? Чаму як гэта ўсё?» Марыль клёва. Я не паспявала таксама усіх герояў зразумець, прааналізаваць. Ну, можа быць, это ўсё таксама на тым тыктокерскім мысленні, хутка павінна ўсё змяняцца, але мне у такім фармаце хочацца больш падрабязнага развіцця сюжэта, плаўнага. Вось, але, ну, тое, што там сучасная музыка, сучасныя лакацыі, героі, вось гэта мульцік, на які можна арыентавацца і развіваць далей. Наогул мультыплікацыя Беларусьфільма дуже добрая. Можна глядзець і выцінанкавыя гэтыя мульцікі, і наогул Несцерку таго ж, ну, такія вясёленькія ёсць. Што яшчэ? Музычку слухайце, падкасцікі. Падкасцікі, «Першы гікаўскі» абавязкова, вы што. Нешта падкасцікам на беларускай мове ў апошні час вельмі кепска. Я бы так гэта апісаў, агульны стан таго, што адбываецца з падкасцінгам на беларускай мове. Беларускі падкасцінг нармальна сябе адчувае, вось падкасцінг на беларускай мове не. Праекты закрываюцца, не знаходзяць сваёй аўдыторыі, не вельмі добра разумеюць, мне здаецца, сваё пазіцыянаванне. Плюс пра падкасты, гэта не, у падкастаў няма такой сістэмы, напрыклад, як у інстаграме хутка знаходзіць аўдыторыю, тому что сістэма вось парады падкаста, яна амаль не працуе. Яна ў кожнай пляцоўкі, па-першае, свая, па-другое, немагчыма зразумець, як людзі туды прыходзяць. Ты калі атрымаеш фічарынг і цябе размясцяць на галоўнай старонцы, гэта добра, але гэта з табой адбываецца добра калі раз на год. І людзі, якія прыходзяць у падкасты, яны думаюць, што там праз 3-4 месяцы у іх будзе нейкая аўдыторыя, але гэта не так. Аўдыторыя больш-менш сталая прыходзіць праз, мне здаецца, гады два ці нешта накшталт таго. Мне здаецца, тады трэба яшчэ крос-платформавыя метады выкарыстоўваць. Ну, напрыклад, заводзіш спачатку блог у інстаграме, а потым развіваешся і ствараеш падкаст, і аўдыторыя, якая любіць падкаст, я, напрыклад, да яе не належу. Я сама падумваю часам, што калі бы у мяне вызвалілася час, штосьці зрабіць у падкастынгавай форме, але я разумею, што калі я сама не аўдыторыя падкастаў, то, напэўна, мне туды не варта. А я вось ад гэтага пакутую, таму што я вельмі люблю падкасты, гэта тое, што ў мяне заўжды грае на фоне. І у мяне просто ёсць моя подборка, якая грае ўжо, ну, тут мне некаторыя падкасты я праслухаў, мне здаецца, по 16-20 разоў толькі за конт таго, што яны ў мяне ў подборке ёсць. Мне падабаецца ўсё, што рабіў Лёша Картыннік, які айці барада на «Цёмным лёсе» у час, калі ён размаўляў з людзьмі пра прафесіі і чым жывуць і працуюць і зарабляюць на жыццё розныя беларусы. Быў такі вельмі выдатны беларускамоўны падкаст «Белліт пад піва». Яго зараз, на жаль, ну, то яны не актыўныя, я не ведаю, ці можна сказаць, што іх не існуе, але яны даволі даўно не выпускалі нічога. Там тры дзяўчыны, яны збіраліся і пад піва абмяркоўвалі белліт, які прачыталі за пару тыдняў. Быў «Дыхай глыбей», гэта падкаст псіхалагічны падкаст з медытацыямі і гэтак далей. Я вось не памятаю, як іх проект называется зараз. Яны зараз уйшлі у інстаграм і тыкток, «Забізяпу» яны называются. Вось, что яшчэ быў падкаст «Кукумбы» калісьці, яны яшчэ старшэй за «Першы гікаўскі», яны вельмі хутка закрыліся, але мне іх таксама не хапае. Я слухаю ўсё, што робяць пацаны з майго роднага гуку, «Мой родны падкаст» мне вельмі падабаецца, але я, паколькі не вельмі моцна тусуюся ў агушкіскай тусоўцы, я вось больш, мне сам вайб прываблівае. Ну, вось гэта з таго, што я магу накідаць, але, ну, на жаль, вельмі мала з'яўляецца новых праектаў. Забыў падкаст «Праз космас», яшчэ «Праз космас» вельмі клёвы. Я «Чырвоны кут» слухала, калі ў мяне дарога якаясьці доўгая на машыне, я адна ў машыне, то вось пяцігадзінныя якія-небудзь. Пяцігадзінны монакаст. Так. Ну вот у мяне рэдка, у мяне толькі калі я штосьці раблю рукамі, тку, напрыклад. Ну, я так рэдка тку і рэдка штосьці раблю рукамі, а больш я працую галавой і тады не магу паралельна адцягваць увагу сваю на падкасты. Вось, альбо езжу ў вялікія падарожжа адна, а гэта таксама здараецца раз на год. Вось таму у мяне фактычна, таму я і не аўдыторыя падкасту. Ну, я іх нібыта, ведаеце, ну, крыху і не слухаю будто бы. Ну вось я не ведаю, яно ў мяне дзесьці існуе на фоне, і калі мне трэба, калі ў мяне есть час і я хочу сканцэнтравацца, я просто пачынаю слухаць, пра што яны там размаўляюць. Магу там адгартнуць на 10 хвілін назад, і я так магу гадзінны падкаст слухаць 5 гадзін, таму што заўжды адвлекаюся і на 10 хвілін назад, зноў на 10 хвілін назад, і вось тут так, мне здаецца, я так згенераваў людзям по праслухоўванню вельмі шмат агулам. Вось. Дзякуй табе. Быў яшчэ такі прышпільны сервіс «Беларусь подкаст хаб», які аб'ядноўваў усе беларускія падкасты на расійскай, на беларускай мове, але і сервіс сам закрыўся ўжо, таму што няма вялікага попыту на яго. Але ж, здаецца, сайт існуе. Сайт існуе, але яны не выкладаюць навіны і не абнаўляюць спісы падкастаў, таму яно неяк так. Зразумела. У мяне тут ёсць некалькі пытанняў ад мяне, якія мы вось як беларусы, мы ўжо даўным-давно у нас ёсць срачы наконт таго, што у нас вось Тарашкевіца ці наркамаўка, ці розная правы форма ці хворма і гэтак далей, і гэтак далей. І вось у нас даўным-даўно знікла вось гэта абмеркаванне наконт беларускай лацінкі. Ці мае беларуская лацінка нейкую будучыню і ці мае яна нейкую сучаснасць? Мне здаецца, што як асноўны правапіс для беларускай мовы, то хутчэй не, а як у нейкіх сферах яна можа прываляваць нават. Ну, як на мяне, дык у мапах і у шыльдах мусіць быць лацінка менавіта для таго, каб калі Беларусь адкрыецца свету, то было шмат усяго зразумелага. І гэта не трэба камплексаваць, што якісьці амерыканец не зразумее нашай лацінкі. Ну, ніхто, палякі не камплексуюць з гэтай нагоды, напрыклад, ці ж там чэхі. Вось, мне здаецца, у брэндах, у брэндынгу, у лога, у дызайне, у шыльдах, менавіта як эстэтычным афармленні уваходаў кудысьці, гэта сфера выключна можа быць лацінкавай. Ну, не толькі выключна, кірыліцы, ад кірыліцы не адмаўляемся, гэта база. Але, напрыклад, ўсё адно ўсе заўсёды думаюць, як назваць бренд, бо трэба зразумець, як будзе спасылка ну, вось, у інтэрнэце выглядаць. Таму найперш ўсё адно людзі разумеюць, паралічваюць, як яна будзе напісана. У гэтай сферы, у неймінгу лацінцы ёсць месца. Я думаю, што яшчэ шмат дзе можна прыдумаць. Я не ведаю, як у агучцы, там хутчэй тарашкевіца выкарыстоўваецца, чым лацінка, напэўна, для таго, каб правільна вымаўляць усе «на лавацы», там «спаткаешся» і так далей. Наконт гэтага у мяне таксама было пытанне: спаткаешся ці спаткаешся? Мне вось гэтая тэма, яно прыйшло у, скажем так, вось у топ абмеркаванняў адносна недаўна. То бок раней ніхто ніколі не прыходзіў да цябе ў каментары і не выпраўляў там, напрыклад, ты сказаў «трымаешся», а трэба казаць «трымайся», і все. Я бачыў дастаныя падручнікі. Я хотела показать, что вось у гэтых базовых падручніках там паўсюль адназначна напісана толькі «спаткаешся», «мыешся» і так далей. Гэта не ёсць пытаннем, якое трэба абмяркоўваць. Мусім вымаўляць «ся» у менавіта гэтых формах ты другой асобы адзіночнага ліку. То бок гэта не нейкая навінка. Там яшчэ ёсць спрэчкі, існуюць спрэчкі наконт «нарэшце» ці «нарэшце», «прабачце» ці «прабачце». Вось у гэтыя два слоўцы, ну, можа, яшчэ там. Некалькі падобных. Якраз толькі, по-моему, Бушлякоў выступаў за тое, што там трэба «нарэшце» і «прабачце», а большасць акурат выступае за тое, што у каго былі ідэальныя асіміляцыі, узорныя моўцы, так бы мовіць, гаварылі «мы есть ся» і з усімі асіміляцыямі, але казалі «нарэшце» і «прабачце». Хутчэй за ўсё, гэта розныя этапы гісторыі мовы. Просто ў пэўны этап адбываліся асіміляцыі, а гэтае слово А потым мы пачалі гэта казаць, таму што для нас гэта просто як зараз, як калька з расійскай мовы, тыпу «памоешся», «памыешся». Вось адкуль у нас вось гэтая ж «ся» з'явілася і чаму яно у нас на дадзены момант настолькі моцна убіта? Таму што большасць людзей, з кім я размаўляў пра гэта і якія там у жыцці, ведаеце, ёсць людзі, якія ў жыцці размаўляюць па-расейску, але ўсё роўна выпраўляюць цябе. Вось я то такіх людзей звычайна не слухаю, просто выключаю іх меркаванне з таго, што можна браць. Але з тых беларускамоўных людзей, з кім камунікую я, яны у большасці скажуць «памыешся», нібыта «чым памыешся». Вось адкуль Не назову гэта калькай, таму што у вымаўленні, хутчэй за ўсё, ну, так просто не прынята, это не той тэрмін, але гэта хутчэй уплыў правапісу, уплыў таго, што мы вучымся беларускай мове з кніжак. Так як чытаем, так пачынаем вымаўляць. Плюс міф, што як чуеш, так і пішаш, таксама ўплывае. І раз напісана «мыешся» у афіцыйным правапісе, то так, значит, і трэба вымаўляць. Плюс ніякія настаўніцы асабліва пра гэта не гаварылі, ну, прынамсі не моя. Мне дакладна не, я не ўпэўнены, што моя настаўніца ўвогуле пра гэта ведала. На жаль, многія менавіта чамусьці спражэнне дзеясловаў тычацца асноўныя, распаўсюджаныя вельмі, вельмі шырока памылкі вымаўлення. Напрыклад, што тычыцца націску. Ты бярэш, вы бераце, ты вядзеш, вы вядзяце. Гэтага правіла, вот гэтай логікі, калі куды там націск ставіць, не прамаўлялася. Таму што, відаць, метадыстамі разумеецца, што ўсе это ведаюць, што, ну, а як жа, ад бабулі пачуў, ад мамы пачуў і мусіш правільна вымаўляць. Просто націск стаіць, але логікі для таго, хто размаўляе па-расейску, гэта ніякая не мае. І толькі я вось уже, калі стала выкладаць, для сябе спачатку зразумела: а вось яно, калі на канчатак падае націск у форме «ты», тады яно будзе і на самы канчатак у форме «вы». Напрыклад, маўчыш, маўчыце, ляжыш, лежыце. А калі, напрыклад, мыеш, то мыеце, кахаеш, кахаеце. Вось. І як бы гэтую логіку ніхто не тлумачыць у школе, таму што ў нас яшчэ няма такога дастатковага міксу методыкі выкладання роднай мовы і нейкіх ўсё-такі спосабаў, метадаў тлумачэння мовы для тых, хто на ёй не размаўляе дома з нараджэння. Чым я і займаюся цяпер, хачу займацца у навуковым нейкім рэчышчы пра менавіта методыкай выкладання. Я яшчэ, у меня одно пытанне ёсць. Наша вось бойка, якая адбываецца вельмі, вельмі даўно і не толькі, яшчэ задоўга да з'яўлення інтэрнэта, гэта Тарашкевіца супраць наркамаўкі. Куды нас больш нясець? Таму што здаецца, што наркамаўка зараз замела такі моцны ўплыў, што за Тарашкевіцай засталіся толькі змагары, якія, ну вось, літаральна ёсць адчуванне, я ведаю, вы зараз назбіраем, як заўжды, ў каментарах струкоў, але ёсць адчуванне, што нібыта Тарашкевіца зараз перайшла у плынь тых, хто за яе мусіць змагацца. Яна вось нібыта, ёсць адчуванне, нібыта у інтэрнэце наркамаўка захапіла усе сацыяльныя сеці тых, хто перапісваецца па-беларуску. Она захватила Твиттер, яна захватила Трэдс, які беларусы просто прыйшлі хвалі і яго захапілі. На дадзены момант тое, што адбываецца у беларусаў у Трэдсе, гэта нешта неверагоднае, честно кажучы. Вось які дальнейшы лёс, на ваш погляд, наркамаўкі, ой, наркамаўкі, Тарашкевіцы? З наркамаўкай зразумела. Ну, зразумелыя падставы, чаму Тарашкевіца губляе пазіцыю ў Беларусі. Таму што ў 2008-2010 годах было прынятае заканадаўства, паводле якога нельга было ўжо выдаваць перыёдыку на тарашкевіцы, нельга было распаўсюджваць, і многія медыі тады перайшлі на наркамаўку. Пасля гэтага яшчэ, ну, працягвалі выдавацца некаторыя кнігі, але звузілася істотна тады ўжыванне гэтага класычнага правапісу. Цяпер, ну, лепш, канешне, что тут сказаць, людзям не спрачацца пра правапіс, а папросту пераходзіць на беларускую мову, бо пакуль мы будзем спрачацца, Тарашкевіца ці наркамаўка, перамагаць будзе не беларуская мова. Вось таму я тут за тое, каб ну, неяк разумна да гэтага падыходзіць. І калі я вучу дарослых, мне лягчэй, таму што гэтыя людзі не будуць здаваць іспыты. Гэтыя людзі прыходзяць да мяне, каб навучыцца размаўляць, і я цалкам дазваляю ім, расказваю, што існуе таксама і класычны правапіс, і што вось ён тады мяняўся, пад якім уплывам, што памянялася, як цяпер у сучасным класычным правапісе і так далей. І многія калі усведамляюць, што які ўплыў зрабіла наркамаўка на наше вымаўленне, многія звяртаюцца да класычнага правапісу, каб сябе навучыць правільна вымаўляць, ставіць мяккія знакі, усе гэтыя нюансікі з асіміляцыямі, прамаўляюць лепей, ставіць аканне у словах «не трэба», «не ведаю», каб правільна іх вымаўляць. Вось. І я ніколі не праўлю праявы тарашкевіцы ў работах сваіх вучняў, таму што гэта такі спосаб навучання, фактычна крышачку фанетызацыя маўлення, і такі мікс адбываецца. Ніхто не піша мне на правільным беларускім класычным правапісе рэдакцыі 2005 года. Усе нейкі свой знаходзяць мікс гэтых двух правапісаў, і, ну, чаму не? Калі камунікацыйная функцыя рэалізоўваецца, то я не патрабую пісаць правильно. Коскі расстаўляю, выпраўляю на той варыянт, які бліжэйшы у адносінах да таго, што напісана, як там мне эссе прыслалі. Вось. І мне здаецца, як педагагічны такі метад, часткова пераходзіць на тарашкевіцу дзеля таго, каб навучыцца слушна вымаўляць, можна выкарыстоўваць. Ну, вядома, што не ў афіцыйных установах адукацыі. Але я, напрыклад, памятаю, у меня быў такі перыяд, калі я спачатку па-беларуску пісала свае канспекты, потым на тарашкевіцы, потым на дзеясловіцы, потым зноў вярнулася на наркамаўку для таго, каб, ну, папросту не канфліктаваць з большасцю, а несці нейкія больш грунтоўныя веды. Бо гэта ўсё-такі адна мова, адна беларуская мова, а віды правапіса ўсё адно мусяць калісьці абмяркоўвацца і прыйсці да нечага агульнага. Ці магчыма гэта, я не ведаю, але, ну, нават аўтары БКП 2005 разумеюць, што калісьці патрэбна будзе сесці за стол і нешта агульнае выдаць. То бок існуе такі варыянт, што яны калі-небудзь сальюцца ў адзіны правапіс? Ну, нейкая імавернасць існуе. Ну добра, такі шлях мяне задавальняе, честно кажучы. Не, ну просто там назбіраць струкоў за каўнер за тое, што ты, напрыклад, звычайна пішаш наркамаўка, але пры гэтым ужываеш слова там «Лёндон» замест «Лондона» ці там, ну, ж шмат такіх прыкладаў насамрэч. І вось табе пачынаюць напіхваць за тое, што трэба казаць вось так, а не вось так. Это ўжо, канешне, у некаторыя моманты яны, як бы так гэта сказаць, каб не лаяцца, кароч, мяне б задавальняў шлях, калі б людзі просто пайшлі, гэта, ведаеце, на сустрэчы адзін адному, а людзі, якія кажуць «хворма», асталіся дзесьці вось там у баку, таму што за імі прышпілена назіраць. Ну, гэтыя людзі — гэта нашы бабулі, якія кажуць «хворма» і «квасоля» там альбо «пасоль». Ну, але вот акурат нядаўна у мне быў ролик пра гук «ф» у беларускай мове, і, ну, вот у каментарах прыйшлі тыя, хто кажуць: «Моя бабуля казала «кохта», а моя бабуля кажа да гэтай пары так». Ну, то бок гэта жывая рэч, і гэта можна зразумець, чаму чалавек, напрыклад, хоча адкаціць назад і адмовіць гук «ф». Я думаю, што ў кожнай мове ёсць такія індывідуальнасці, асобы, якія ідуць супраць сістэмы, супраць большасці і прапагандуюць нейкія такія рэчы аўтэнтычныя, арыгінальныя, ну, але, можа быць, ужо такія не адказваюць на запыт часу. Не, у нас мы ўжо так рухаемся да конца. Мы праяснілі амаль усё. Адзінае, што я хачу яшчэ цябе запытаць, такі, можа быць, гэта паслужыць нейкім трыггерам для кагосьці у пазітыўным сэнсе. У тебя ёсць курс «Мова стасункаў», правильно я знайшоў? Даволі нестандартны для нашай цнатлівай мовы. Можаш расказаць крышачку пра яго і, можа быць, там былі нейкія няёмкія або, наадварот, вельмі цікавыя падзеі падчас гэтага курсу? Што гэта такое, што такое «Мова стасункаў»? Вы там стасуецеся? Мы на ўсіх сваіх занятках камунікуем, але гэты курс сапраўды прысвечаны стасункам на рабоце, у рамантычных стасунках, паміж мужам і жонкай, паміж дзецьмі і бацькамі, і нават да сябе, любоў да сябе мы таксама там абмяркоўваем. Але пра разводы і вяселлі, пра каханне і секс — гэта самыя такія гарачыя пытанні, якія да гэтай пары я яшчэ іду на заняткі, крышку хвалююся: зойдзе ці не зойдзе, як пойдзе, ці будзем мы ўсе чырванець, ці ўсе раскажуць пра свае сапраўдныя сексы под мостом. І по-рознаму бывае, але мне здаецца, кожная ўжо, мне здаецца, 5 групаў прайшлі праз гэты курс, дакладней, вось шостая ўжо будзе у панядзелак, і усе заняткі праходзяць вельмі цёпла, вельмі шчыра. Я не записываю сваіх заняткаў, таму атмасфера ствараецца максімальна такі safe space, бяспечная атмасфера для таго, каб мы дзяліліся нейкімі важнымі перажываннямі. І калі я распытваю, а які, не ведаю, якія там я пытанні задавала, і пра дарослае сяброўства, і пра то, як быць найлепшым каханкам, ідэальным, напрыклад, як размаўляць, як даведацца, чаго хоча жанчына, мы абмяркоўваем, напрыклад, ці мужчына. І ўсе сапраўды дзеляцца сваімі рэальнымі гісторыямі, нават сексам з сябрам, напрыклад. І чаму не? Мне здаецца, на ўсе тэмы можна размаўляць по-беларуску, як на любой іншай мове. А што людзі размаўляюць пра секс, ну, дзякуй Богу, ўжо гэтая тэма не ёсць табу. Вось, і я адчуваю, што гэта патрэбна, таму што тады мы рассоўваем рамкі беларускай мовы на ўсе сферы. Я яшчэ калі была, мне здаецца, в школе вучылася, я думала, што, ну, так загадвала: вось калі усе, не ведаю, без, не, ладно, бяздомныя і так часта могуць по-беларуску размаўляць, бо яны заўсёды інтэлігенты амаль. Ну вось калі усе слаі грамадства, ад алігархаў да, не ведаю, жанчын, якія гандлююць сваім целам, будуць размаўляць по-беларуску, вось тады беларуская мова пераможа. Ну, то значыць, мы мусім і самі спрыяць таму, каб ва ўсіх сферах магла гучаць беларуская мова, ад бізнесу, эканомікі, венчарных інвестыцый да самых такіх простых патрэбаў жыцця, як ежа, секс, чаму не? І я адчуваю зваротную сувязь такую вось менавіта, што я потым пайшла і з усімі калегамі размаўляла, рассказывала гэтыя гісторыі, мы столькі ўсяго абмяркоўвалі. Гэта дужа цікава, і для мяне гэта супер вось такі крытэр паспяховасці маіх заняткаў, што людзі хочуць далей ісці і размаўляць, і думаць на тыя тэмы, якія мы закранулі на занятках. Ну вось, мне здаецца, што я змагла гэта перанесці са свайго досведу займання, вывучэння розных замежных моваў і, магчыма, нават даволі паспяхова рэалізую гэта на сваіх курсах. У мяне ёсць тэорыя пра тое, што ты канчаткова становішся беларускамоўным тады, калі ты пачынаеш ужываць беларускую мову ў час сексу. Вядома, бо гэта амаль несвядомыя рэчы. Я маю пару, якія з Расіі пераехалі ў Гародню, ці Горадню, ці Грод, і дзяўчына, яна была на аперацыі і пасля наркозу стала по-беларуску адразу размаўляць. Тады, калі свядомасць яшчэ мутная. Ну вось яно. Ёсць класная гісторыя. У нас в падкасце была Аліна Нагорная, аўтарка кнігі «Мова 404». Яна калі нараджала другое дзіця, і у час родаў да яе падышла, гэта як яе клічуць, тая, хто прыймае роды, забыў слова. Вось. І яна ў яе пытае: «Вы заўсёды па-беларуску размаўляеце, нават зараз?» Акушэрка, напэўна. Акушэрка, так. Акушэрка. Мне прикольная ёсць гісторыя таксама про наркоз. Мне рабілі, ну, лёгкі наркоз, я як бы просто заснуў, потым прачынаюся, але я гэтага не памятаю, вось гэтага самага моманту, калі такі памежны стан, і жонка стаіць у калідоры, я як бы там праз сценку ў палаце, і яна чуе, як я па-польску размаўляю вось з гэтымі, хто там вакол ходзіць. Яна такая: «Что ты там казаў?» Я говорит, я чула, говорит, гэта была польская мова. А я такі: «Я паняцця не маю, што я казаў, тыпу, можа, я там, не ведаю, стендап нейкі там расказваў». Вось у мяне такая гісторыя: не па-беларуску, не па-расійску, па-польску, прычым што я польскай валодаю, ну, на А1, напэўна. Ось. Я, калі мне рабілі гэты прапафол, каб я вырубіўся, я прачнуўся і прасіў піва. Таму разумею. Ну вот на якой мове ты будзеш крычаць «ратуйце»? Ну, напэўна, гэтая мова твоя базавая, якая на падкорцы, на ну, таких першасных наладах. Але паціху, памалу можна на гэта ўплываць. Я ўсё адно думаю, што я магу у такіх сітуацыях, у мяне прарвецца першая мова, на якой са мной размаўлялі бацькі. Вось, але, ну, нічога, ніякага сораму ад гэтага ці такой сваёй неідэальнай беларускамоўнасці я не адчуваю. Мы можам валодаць рознымі мовамі, для розных сітуацый ўжываць тую ці іншую. Але калі свядома выбіраем, то выбіраем беларускую. Мяне такая сітуацыя задавальняе. Меня звычайна, я на расійскую пераходжу падсвядома, калі я ў вельмі нестабільным эмацыйным стане, калі я злуюся ці нешта на нервах такі. І жонка такая: «О, русня прачнулася». Я такі: «Ну так». А я калі адчуваю сябе небяспечна. О. А уже злуюся нормально по-беларуску. У мяне застаўся бліц, караценька, першае, што прыходзіць у галаву. Трасянка ці тарашкевіца? Трэба выбраць. Давайте тарашкевіцу выберу ўсё ж. Людзі на балоце ці радзіва Прудок? Людзі на балоце. Аплікацыя ці праграма? Праграма. Ручка ці асадка? Асадка. Добра. Всё, тэст пройдзены. Жартую. Дзякуй. Дзякуй вам, што запрасілі. Дзякуй, што пагадзілася. Дзякуй, што я калі пісаў, думаю, ну, можа, не цікава будзе. Мы тут звычайна пра гульні размаўляем, пра кіно, пра серыялы, яшчэ там пра штосьці іншае. Ось. Ну, дзякуй, паглядзім, што пагадзілася. Можа, і не цікава будзе, можа, ніхто не будзе глядзець. Не, мне цікава вельмі было. Нас Дзякуй. У нас у асноўным слухаюць. У нас вось па праглядах не, а па праслухоўванні. Короче, гэта будзе цікава, таму што выпускі пра мову у нас звычайна збіраюць даволі нечаканы фідбэк. Таму што вось у нас дагэтуль быў Арцём, які перакладчык і прыкладае фільмы, і у нас было вельмі шмат людзей, якія вось гэтыя сведкі тарашкевіцы, вось, якія вось максімальна вось такія, і мяне вельмі моцна ўразіла, што наша аўдыторыя можа прыходзіць да нас у каменты, каб абразіць чалавека, які прыйшоў у падкаст. Я вось ніколі ў жыцці не думаў, што у нас тут такая сітуацыя можа адбыцца. Я вось упершыню за 4 гады існавання першага гікаўскага заблакаваў чатырох людзей, якія просто абражалі госця за тое, што, ну, тыпу, за тое, што ён іншага меркавання з імі, і прычым даволі брудна гэта ўсё адбывалася. Таму гэта, калі будете пісаць каментары, ведаеце, што банхаммер у мяне ў руках заўжды. Ну, падрыхтавалі Вось, вы мяне дзякуй. сур'ёзна. Дзякуй вялікі за тое, што вы даслухалі дасюль. Ці што, спасылачка на Патрыён унізе, нас можна падтрымаць, атрымаць спасылачку на элітарную суполку, з намі паразмаўляць. Таксама, паколькі першаму гікаўскаму спаўняецца 4 гады, хочу нагадаць, што знізу таксама ёсць спасылка на Google форму. Вы можете нам даслаць любое пытанне, любую гісторыю, якая як-небудзь связана з намі, і мы ў наступным выпуску гэта зачытаем, паспрабуем разабраць. Магчыма, у вас ёсць нейкія прад'явы да нас, мы таксама можем з гэтым разабрацца. Вось, і агулам просто будзем рады з вами пакамунікаваць.